А яшчэ ў іх ёсць вельмі цікавая рубрыка, якая называецца хэштег «Всегда есть выбор». Спадарня Ірына, як вы думаеце, пра што гэта? Я спачатку падумала пра электаральныя кампаніі, а не. Ну, давай я скажу, что это про сексуальное жыццё. Ну, як вам сказаць, не хацела б вас разачароўваць, але давядзецца. Карацей, сядзяць нейкія маладыя людзі за партамі. Там хтосьці прыйшоў ім вяшчае каля дошкі, а подпіс такі: хэштег «Всегда есть выбор». Сегодня в рамках проекта мы посетили Минский государственный колледж кулинарии, где организовали онлайн-встречу обучающихся и их сверстников, отбывающих наказание за участие в наркобизнесе. По-чынавенску. Спадарня Ірына, я вам сур'ёзна кажу, я некалькі разоў перачытала, каб зразумець, што мелася на ўвазе, что называется, кто на кім стаяў. Значит, давайте по частках разбираемся. Сегодня в рамках проекта мы посетили Минский государственный колледж кулинарии, какая разница, кулинарии, где организовали онлайн-встречу обучающихся и их сверстников, отбывающих наказание за участие в наркобизнесе. И я просто намагаюсь зразумець, хто з іх адбывае наказание за участие в наркобизнесе. И чему обучают в этом кулинарном техникуме? Так, ну, карацей, у выніку, калі я прочитала яшчэ некалькі пастоў, якія все пачынаюцца аднолькава, сегодня мы в рамках проекта посетили нейкі университет, где организовали онлайн-сустрэчу студентов и их сверстников, отбывающих наказание за участие в наркобизнесе. Карацей, што яны робяць? Яны прыводзяць студэнтаў, уключаюць Zoom, і па зуму з нейкай калоніі з імі размаўляе чалавек такого ж самага ўзросту прыблізна як гэтыя студэнты, які адбывае пакаранне за ўдзел у наркобізнесе. А вот мне цікаво, что вот эти, которые отбывают наказание, что они там рассказывают, что всегда есть выбор, да? Можно палиться на закладце, а можно не палиться. Можно супрацоўнічаць з ментами, а можно не супрацоўнічаць, так? А вот у нас у колонии всегда есть выбор. Можно, конечно, не пойти на працу, но ты тогда будешь у ШИЗО сидеть. Ну, а чым не выбор, Зато у нас макароны дают.